Ну настолькі людзей ветлівых, настолькі людзей, якія зычуць табе добра. Это ты пра палякаў зараз? Я пра палякаў кажу. Можа быць, мне так пашанцавала сустракаць такіх людзей, але я сапраўды лічу, што ніхто не ставіцца да нас варожа. Гэта вот цяпер пачынаецца нейкая хваля такая, але гэта хваля звязаная проста з інтэрнэт нейкім хайпам. І я бачу гэта ў інтэрнэце, што з'яўляецца хваля нейкая: вывучайце польскую мову, навучыцеся размаўляць, ты са сваім акцэнтам там едзь кудысьці. Я не чуў гэтага ніколі ў рэальным жыцці. Можа быць, я чуў гэта толькі ад п'янага чалавека пад якім-небудзь, не ведаю, начніком. Гэта максімум. Я ведаю, што зараз польскае грамадства, на вялікі жаль, вельмі наэлектрызаванае. Гэта праўда. Але хутчэй за ўсё у пабытовых справах у вас ніколі не будзе праблемы, у вас будзе шанец інтэгравацца.